вернуть интригу, одразу... давайте начнем с премии. Давайте начнем с премии ім'я Франтішка Богушевича. І я попрошу шановного Володимира Орлова, який був засновальником беларускага КВН, каб ён расказаў про першага фундатора премии, і ввогуле про то, як эта премия засноўвалася і з'яўлялася ў премии. Это сапраўды варта нагадаць. Ініцыятарам гэтай прэміі, першым фундатором быў наш пісьменнік міграцыйны Кастусь Акула, автор романа «Змагарныя дарогі», романа, в якім, упершыню мы смогли прочитать, калі он выйшаў в 93-м годзе, мы смогли прочитать, скажем, погляд на другую сусветную войну, на ее падзеі в Беларуси, погляд с того боку океана. И пасля гэтага фундаторами премии были белорусы Великобритании. А потом приходили на смену новые фундаторы, и первое вручение отбывалось в 96-м году. И, конечно, это была такая, по сутности, одна з перших моих премий за книгу «Таємниці полоцкої історії». Вельми дорогая мне премия, теперь спис вельми довгий. Часом у нас бывало по 2 лауреаты. Так что я попередньо віншую сьогоднішнього лауреата, сьогоднішніх лауреатів, і передаю слово Тяні. Дякую вялікі. Я толькі нагадаю, што гэта прэмія імя Францішка Богушевича наогул гэта адна з 2 найстарэйшых незалежных літаратурных прэмій беларускіх. Другая гэта прэмія імя Алейся Адамовича за публіцыстыку, прысвечаную актуальным праблемам сучаснасці. А прэмія Францішка Богушевича уручаецца за выдатную гістарычную прозу аўтарам кніг, якія спрыяюць абуджэнню гістарычнай свядомасці і нацыянальнай незалежнасці чытачоў. І я вось акрамя шановнага Владимира Орлова, які атрымаў прэмію за кнігу «Таємниці полоцкої історії», згадаю іншых лаўрэатаў, першых і, можа быць, таксама апошніх лаўрэатаў на сёння згадаю. З першых лаўрэатаў гэта таксама Кастусь Акула за кнігу «Змагарныя дарогі», гэта Лявон Баршэўскі і Александр Лукашук, гэта Сергей Ёрш, гэта Вячка Целеш, гэта Алесь Белы, Андрей Котлярчук, Захар Шебека. І гэта мы дайшлі толькі да пачатку 2000-х гадоў. Пераскопваючы на 2022 год, лаўрэаткай была Тацяна Астроўская і яе кніга «Культурны супраціў» за актуалізацыю ролі культуры ў супраціве таталітарызму і абароне культурных правоў ва ўмовах дзяржаўнай фальсіфікацыі гісторыі. Я готовая назваць лаўрэата, але перш чым гэта зрабіць, усё ж такі хочу некалькі словаў яшчэ сказаць пра гісторыю прэміі і нават пра тую гісторыю, якую мы не ведалі, як беларускі КВН. І гэтая гісторыя прэміі ёсць таксама ў кнізе Карласа Шермана «Блуканец». Гэта кніга наогул, яна такім чынам кантрабандным крыху трапляе ў Варшаву, сюды ў замежжа, бо яна была выдадзеная ў Мінску, і мы яе паспелі выдаць літаральна перад самым нашым вымушаным ад'ездам адтуль. Так склалася, што наклад кнігі застаўся там, і мы яго па меры магчымасці зараз сюды перавозім, таму вот гэта унікальныя асобнікі кнігі, якую вы можаце набыць, асабліва калі вы аматар мемуарнай літаратуры, калі вы хочаце трошки больше ведаць пра 90-е у жыцці грамадскіх арганізацый, праваабарончага руху. Гэта все тое, што гэта кніга можа вам расказаць. І вось жа я хочу зачытаць, прэмія стваралася тады, калі акурат Карл Шерман быў віцэ-прэзідэнтам, кіраўніком беларускага КВН, і я хочу зачытаць паэнчыкі фрагмент. Наогул кажучы, гэта кніга складаецца з нескончаных мемуараў Карласа Шермана, там вельмі шмат цікавых падрабязных дэталяў гісторыі 90-х, якія вы, праўда, не здолелі
знаходзіцца больш нідзе. Але таксама тут ёсць грунтоўны каментар Сергея Шапрана, таксама даследчыка, мемуарыста, біографа. І вось жа я акурат працытую каментар, урывак з каментара Сергея Шапрана. Наогул кажучы, шмат было зроблена Пэнам, калі па вызначэнні Рыгора Барадуліна яго асноўнай працоўнай сілай быў Шэрман. Так, на працягу многіх гадоў менавіта Пэнам праводзіўся маніторынг парушэнняў свабоды слова ў Беларусі. Вынікам гэтай працы стала пасля жоўтая кніга. Разам з тым праводзіліся і іншыя праграмы, у тым ліку звязаныя з падтрымкай беларускіх і замежных літаратараў, якія пераследаваліся ўладамі. Такім чынам, магчымасць спакойнага і годнага жыцця ў замежжы атрымалі Васіль Быкаў, Уладзімір Няхляеў, Алесь Разанаў. У выніку ж зварота беларускага Пэна да чэшскіх калегаў працягвалі навучанне ў вышэйшых навучальных установах Чэхіі больш дзясятак беларускіх студэнтаў, выключаных з ПТУ па палітычных матывах. Да таго ж былі выдадзеныя зборнікі па выніках кангрэсаў, якія парабодзіліся Пэнам у абарону дэмакратыі і культуры. А яшчэ ў сярэдзіне 90-х беларускі Пэн заняўся адной з самых значных сваіх праграм па лінгвістычным праве, што прывяло да ўдзелу ў стварэнні усеагульнай дэкларацыі лінгвістычных правоў. Проста задумайцеся пра тое, што усеагульная дэкларацыя лінгвістычных правоў, якая з'яўляецца сусветным дакументам, з'явілася дзякуючы інтэнсіўнай працы Карласа Шэрмана, які быў віцэ-прэзідэнтам беларускага Пэна. І дзякуючы зноў жа у тым ліку беларускаму Пэну быў адкрыты дэпартамент лінгвістыкі ЮНЕСКО. Урэшце, пры непасрэдным удзеле Шэрмана Пэнам былі заснаваны літаратурнай прэміі для аднаго з заснавальнікаў арганізацыі Алеся Адамовіча і клясіка беларускай літаратуры Францішка Богушевіча. Позже мы пераходзім, дзякуй вялікі за дапамогу, мы пераходзім патроху да абвяшчэння лаўрэата. І тут я буду прасіць дапамогі свайго шановнага калегі Андрэя Хадановіча, сябра рады беларускага Пэна, а журы прэміі Францішка Богушевіча з'яўляецца менавіта рада беларускага Пэна. Калі ласка, Андрэй, даю табе слово. Шановні калегі, я прапаную пагуляць са мною у такую гульню угадайка. Я буду вам старанна намекаць на тое, што гэта за лаўрэатка ці лаўрэат, а у вас, можа быць, з'явяцца свае версіі. Гэта чалавек, які, як мала хто іншы, умее правакаваць, і палова з'яваў актуальнай беларускай культуры з'яўляецца ў выніку гэтых правакацый, а другая палова у выніку абурэння ці, наадварот, згоды, заахвочвання да дыялогу людзей, якія на гэтую правакацыю адгукаюцца і ўцягваюцца ў гэтую арбіту. Чалавек, які стварае вакол сябе арбіту інтэлектуальнай правакацыі. Першая падказка. Добра. Другая падказка. Калі ласка, падымайце рукі, калі ёсць нейкія здагадкі. Кожны, як бы мы часам кідаем закіды беларускім класікам, інтэлектуалам, яны штосьці робяць у публічнай прасторы, а потым, ведаем, знаёмімся з рускамоўнымі дзецьмі, даследчыкамі рускай літаратуры, скажем, у сям'і беларускага класіка Івана Пташнікава. Так вось, гэтая гісторыя абсалютна супрацьлеглая. Гэты беларускі інтэлектуал, заўважце, стварыў наступнае пакаленне постацяў, якія, як маладыя героі і гераіні, ўжо ёсць у нашай культуры. І гэта не Андрэй Строцаў, сённяшні герой, сын Дмітрия Строцава. І гэта нават не Франак Вечорка, сын Вінцука Григоровича Вечорка.
пячоркі, але гэты, давайте падкажу, што гэта мужчына, гэта бацька, які выхаваў і публічнага інтэлектуала ў беларускай прасторы. І калі я сёння чую гэтае прозвішча, мне ўсё здаецца, што абавязкова гаворка ідзе пра бацьку, а гаворка можа ісці і пра сына. І гэта зноў не Андрэй Строцаў. І гэта зноў не Андрэй Строцаў. Акудович подказывают. Это Валентин Акудович. А у меня еще столько подказок было хороших и симпатичных. Вось жа, маю гонар абвясціць пераможцу за гісторыю паўставання беларускай інтэлектуальнай прасторы. Прэмія імя Францішка Богушевіча ганаруецца аўтар кнігі «Трэба уявіць Сізіфа шчаслівым» Валентин Акудович. Добра. Тады я, можа быць, дазволю ці магу я папрактыкавацца крышачку у маім любімым жанры пахвалы Валентина Акудовича, размовы пра улюбёнага літаратара Валентина Акудовича. Дазволіце некалькі словаў. Уласна кажучы, за што мы яго ганаруем. Я яшчэ не падыходжу да вырашальнай формулы. Я спадзяюся, Тацяна, у нас ёсць адшліфаваная сябрамі журы нейкая формула, так? Я яго ўжо зачытала. Цудоўна. Тады я чесна праслухаў і паспрабую пераказаць сваімі словамі. Так павялося, што прэмія Акудовича уручаецца за папулярызацыю беларускай гісторыі, за фармаванне як бы у нашай ідэнтычнасці гістарычнай памяці. Што зрабіў спадар Валентин у кнізе, якая ганаруецца тут? Па-першае, ён зрабіў сучасную гісторыю, актуальную гісторыю, учорашнюю, сённяшнюю гісторыю, часткай беларускай гісторыі і зрабіўся хранікёрам, мемуарыстам гэтага ўсяго. Па-другое, спадар Валентин Акудович напісаў адну з рэдкіх, як на сёння, беларускіх, гэта не падручнік, безумоўна, але гэта гісторыя актыўнага, культурнага, беларускага інтэлектуальнага жыцця. Гэты чалавек сфармуляваў сваю задачу так, каб апісваючы глыбока асабістыя, глыбока прыватныя рэчы, рабіць гэта не аддзельна ад кантэксту і асяроддзя, у якім гэта ўсё з спадаром Валентинам адбывалася. Таму ягоная хроніка інтэлектуальнага жыцця ператварылася ў інтэлектуальную Беларусь і чым яна жыла напрыканцы 80-х. Беларусь і чым яна жыла ў 90-е гады. Інтэлектуальныя асяродкі, якія паўставалі на рубежы 20-га і 21-га стагоддзяў. Мы даведваемся кулуарныя і каля-літаратурныя гісторыі, у якіх ёсць свае героі і гераіні. Усе гэтыя героі і гераіні сябры і сяброўкі спадара Валентина, і я б сказаў, што уменне сябраваць і аддаваць належнае сваім старэйшым калегам, сваім равеснікам, і што таксама рэдка бывае ў беларускай прасторы сваім малодшым калегам і наступнікам. Гэта ўсё ёсць. Спадар Валентин Акудович і ягоны удзел у паўставанні такога асяродка. Сёння гэта проста гісторыя актуальнай літаратуры і філасофіі. Пры газеце «Культура» з'явіўся інтэлектуальны часопіс «ЗНО», які прыдумляўся разам з Алесем Разанавым. Разанаў вынайшаў гэтае слова «ЗНО», у які яшчэ у вельмі кансерватыўнай беларускай літаратуры пачалі з'яўляцца мадэрнісцкія
авангардныя постмадэрнісцкія тэксты. І спадар Валентин выглядаў такой, ну, калі не інтэлектуальным акушерам, выбачайце, гэтага сведкам і ініцыятарам народзін цікавых беларускіх тэкстаў і цікавай беларускай думкі. Усё гэта у кнізе Акудовіча ёсць. Ці ёсць у зале выпускнікі беларускага калегіума? Махните мне рукой. Ёсць, кричить выпуск. Я еще выпускницы не сказал, а жаночий голос уже кричить. Ёсць выпускницы и выпускники, я спадзяюся, беларускага інтэлектуальнага беларускага калегіума. Валентин Акудовіч як вобраз сучаснага вандроўнага філосафа. Акудовіч, які з аднаго боку майстар спорта па горным турызме, прышчапіў беларускаму літаратурнаму і філасофскаму тусовачнаму жыццю гэта ўсё. Валентин Акудовіч падняў, можна сказаць, тусовку да статусу інтэлектуальнага асяродку. Думаю, што шмат людзей прызналіся, каб у прысвячэнні і далучэнні да чагосьці вельмі важнага і асабістага для сябе традыцыя інтэлектуальных вандровак, якую гэты філосаф ладзіў з навучэнцамі беларускага калегіума. Проста запрашаючы неафіт, збіраў сваю бульбу з сабою, свае макароны, пакаваў заплечнік, браў з сабой намёт, дыванок і гэтак далей, выпраўляўся з Валентинам на чале у падарожжа, яшчэ не ведаючы, што выпраўляецца у інтэлектуальную прыгоду, бо на раніцу другога дня усё тое, да чаго мы прызвычаіліся, вогнішча, піццё, крупніка, смачны крупнік на маргінезе, дзякуй спадару Валентину. На раніцу нараджаліся абсалютна сакратаўскія, платонаўскія дыскусіі. Проста на вачах у абалдзелых удзельнікаў філосаф не саромеўся падбухторыць да пытанняў жыцця і смерці, да абмеркавання самых важных філасофскіх экзістэнцыйных катэгорый. Спадар Валентин – чалавек, якому дастаткова 3-4 сказаў, каб наэлектрызаваць атмасферу навокал сябе. Я, напрыклад, запрашаю зараз Владимира Орлова паудзельнічаць у такім перформансе. Владимир Орлов чытае уласны верш, працытаваны Валентинам Акудовічам, верш, які з'явіўся ў якасці інтэлектуальнага адказа на правакацыю, таленавіта арганізаваную Валентинам Акудовічам. У Акудовіча ёсць цудоўнае эсэ «Горад, якога няма». Эсэ пра Менск. Кожны неленівы менчук хапаецца за грудкі, за кінжал, за жаданне запярэчыць Акудовічу, што ідзе толькі на карысць Акудовічу, таму, хто пярэчыць, і, безумоўна, Менску, і 279-я, по-моему, сторонка гэтай тэкст. Я думаў працытаваць яго сам, але мне здаецца, прыемней і правільней было б пачуць гэта голасам Владимира Орлова. Паглядзіце, як у адказ на інтэлектуальную правакацыю нараджаецца адзін з не найгоршых вершаў беларускіх 90-х. Ты сцвярджаеш, гэтага гораду няма, бо ён не вабіць мітамі і не абавязвае мэтамі. Напэўна, таму адусюль я вяртаюся менавіта сюды. Гэта так файна, піць віно, цалаваць жанчыну і пісаць вершы у горадзе, якога няма. Як няма ні лепшых, ні горшых часін і гарадоў, ні для паэзіі, ні для кахання.
не для нашего с тобой пунктирного сяброўства. Вот ты сцвярджаеш, цябе таксама няма, а я маю нахабства сумнівацца ў гэтым у горадзе, якога няма. Будет здорово, калі Тацяна зараз прочитае нешта з афарызмаў. Так, насамрэч, давайте згадаем, што мяне няма, гэта канцэптуальная кніга Валентина Акудовіча, а кніга, за якую Валентина Акудовіч атрымаў прэмію Францішка Богушевіча, даступная на стэндзе Ігора Логвінава. Самога Ігора няма, але кніга ёсць, і той, хто паспее, можа яе набыць. Вось жа, а я, все як завяшчаў Акудовіч, яго няма, мы яго ганаруем прэміяй. Я яшчэ рэпліку скажу. Вот тое, што толькі што Акудовіч зрабіў з Владимиром Орловым, з самім Валентином Акудовічем зрабіў Альбер Камю. У назве кнігі прымусіць Сізіфа быць. Трэба уявіць Сізіфа шчаслівым. Ёсць схаваны адзін з найулюбёнейшых філосафаў Валентина, Альбер Камю, які падымае пытанне, на якое не стомна думае Валентин, нават калі у гэтым не прызнаецца. На што сёння здольны бессильны чалавечы розум? Ці мае наступствы нашая дзейнасць, якая на першы погляд не мае наступству? Міф про Сізіфа, як ви розумієте, як ви пам'ятаєте, гэта хрестоматыя думанне про абсурднасць нашага існавання. Чалавек коціць камень на гару, ведаючы, што камень непазбежна сарвецца і скоціцца назад. Ці не так мы, кожнае пакаленне нас, у сілу незалежных ад нас абставін, думаем і ствараем Беларусь, якая кожнае пакаленне паўстае, кожнае пакаленне сутыкаецца з рэпрэсіямі, кожнае пакаленне зачышчаецца, і ў выніку прыходзіць новае пакаленне наіўных камсамольцаў, упэўненых, што Беларусь пачынаецца з іх, а раптам ўсё выглядае на шмат і на шмат складаней, і мы працягваем каціць свой освеченный антычностью и экзистенциализмом камень. Калі ласка. Калі ў мяне атрымлівалася завітаць у мястэчка Свіслаш, дзе я нарадзіўся і пасталеў, дык нябожчык бацька зазвычай сустракаў словамі: «Беларус прыехаў». Ён не казаў сын, пісьменнік, мянчук, урэшце валацуга. Усё астатняе не было для яго вартай увагі адметнасцю, раўнуючы з тым, што я беларус. З гэтага вітання я трохі злаваўся, і часам мне хацела запытацца: «А вы што, бацька, з неба зваліліся? Ці ж не такі вы самы беларус, як і я?» Але не пытаўся, паколькі разумеў, бацька мае рацыю. Бо з даўніх давён так павялося, што азначэнне «беларус» у нас найперш адсылае да экзістэнцыйнага выбару чалавека, яго ідэалагічнай заангажаванасці, палітычнай залежнасці, свядома абранай экзатычнай мовы, і з гэтага да адметнага спосабу мыслення і ладу жыцця, а толькі потым да нацыянальнай кадыфікацыі, якая сама з сябе і пра што не кажа. Быць беларусам на Беларусі – гэта выключыць сябе з нормы і паўз уласную хэндзь быць для некага місіянерам новай веры, для кагосьці варожым прыблудам, а для ўсіх астатніх такім сабе блазнам. Нават сам зварот да беларускага слова на Беларусі ёсць нічым іншым, як грамадзянскім учынкам і яшчэ эстэтычным актам. Ва ўсім свеце чалавек, размаўляючы на роднай мове, проста размаўляе. У нас зусім інакш. Кожны раз, калі на людзях мы прамаўляем па-беларуску, дык не проста сумовімся, а ладзім грамадзянскую акцыю ці мастацкі перформанс, паколькі увага ўсіх, хто выпадкова апынуўся побач, адразу засяроджваецца на нечаканым дзіве. Уласна, быць беларусам – гэта штодня выконваць ролю беларусаў у бясконцым спектаклі, без пачатку і канца. Гэта жыць і памерці на сцэне з родным словам на вуснах. Але і па смерці твоя місіянерская доля не мусіць быць перапыненай. І на помніку твоё імя і прозвішча абавязкова напішуць на матчынай мове.
Пасля 8 класа бацькі выправілі мяне з мястэчка ў няблізкі свет паступаць у тэхнічную вучэльню аж пад Маскву. Праз 2 тыдні я вярнуўся да хаты без студэнцкага білета, але з неблагой расійскай гаворкай. На тую пару я ўжо ад пуза быў наеты расійскай літаратурай, і ў расійскамоўным асяродку мая лінгвістычная інверсія адбылася без аніякіх высілкаў з майго боку. На бацькаўшчыне я, хутчэй па інерцыі, хаця і не без пэўнага форсу, нейкі час працягваў размаўляць па-руску. Ах, з якім захапленнем і зайздрасцю глядзелі на мяне сябрукі, якой глыбокай і шчаслівай радасцю свяціліся вочы бацькоў, калі яны слухалі маё оканье. І толькі праз шмат год, ужо ў пару перабудовы, неяк згадаўшы тую сітуацыю, я зразумеў. Прычынай захаплення і зайздрасці былі зусім не мае лінгвістычныя здольнасці, а здалёк сфармаванае ўсведамленне, што ў чалавека, які лёгка развітваецца за сваёй мовай, ёсць варыянты лепшай за беларускую долю. Дарэчы, моя маці сталася самай прывілеяванай кравчыхай мястэчка не толькі з сваіх прафесійных здольнасцяў, але і з моўных, паколькі ўсё мясцовае начальства было спрысланае сюды пасля вайны расейцаў. Ці добра апросілых беларусаў, дык яна хутенька засвоіла рускую мову і тым самым прыгарнула да сябе найбольш заможную кліентуру. Карацей кажучы, для беларусаў тутэйшая мова з даўніх давён была тым ганебным таўром, якую кожны мусіў з сябе вытравіць, ці хаця б старанна прахаваць, калі ён імкнуўся падвысіць свой сацыяльны статус. Вычерпали час. Владимир завершыць з цытатай, так? На апошняй старонцы гэтай кнігі Валентин Акудович піша: «Пакуль я працаваў над кнігай, мне некалькі разоў сніўся Сізіф. Нехай сёння яму прысніцца Францішак Богушевич». Читаємо лауреата премії Франциска Богушевича Валентина Акудовича «Камни умерли».